Εναρχή ειν ο λόγος και ο λόγος ειν προς τον Θεόν και Θεός ειν ο λόγος. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. У початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Блаженныя тыя, хто жадае і прагне праўды, бо яны спатоляцца. Святое Дабравесце паводле Матфея, раздзел 5, верш 6. Упершыню я схадзіў у царкву дашкольныя часы. Самае, можа, я бы сказаў, для мяне важнае, што мае бацькі заўжды маліліся Богу. Устануць, умыюцца і заўжды стануць перад абразамі памоляцца. І гэта незалежна ад настрою гэта было. Гэта было незалежна нават таго, ці цяжкі быў дзень, ці не цяжкі, ці стомленыя, ці не стомленыя. Заўжды встануць перад іконамі і памоляцца. І аднойчы, мне было гадоў 5, такі вот невялічкі быў яшчэ, я аднойчы пытаю мамы раніцай: а што вы такое шэпчаце? А яна гаварыла шэптам малітвы, не в голас, а шэптам. Яна кажа: малітву, молімся Богу. А што это за малітва? А што? А можна пачуць гэтыя словы? І яна мне стала казаць: вось, Отче наш, кажа, паслухай, самую галоўную, самую важную малітву. Отче наш, іжа есі на небесех. Я, канешне, гэтых слоў царкоўнаславянскіх далёка не поўнасцю разумеў. Але настолькі гэтыя словы былі для мяне настолькі ўзвышаныя, настолькі высокія, што я папрасіў маму яшчэ і яшчэ раз прагаварыць мне гэтую малітву. І пасля якога 4-га ці 5-га раза я взяў і паўтарыў. І тады яна кажа: ну што ж, я думала, кажа, што ты яшчэ малы. А раз ужо ты запомніў Ойче наш, тады ўжо цяпер ведаеш, што трэба маліцца Богу кожны дзень, рана і ўвечары. І так я прывык, з якога 5-гадовага, 6-гадовага ўзросту гэта было, як галоўны такі закон, што трэба встаць, умыцца, потым памаліцца Богу, потым можна снедаць, нешта рабіць. Я вельмі ўдзячны за гэта бацькам. У школе, недзе ў 9 класе, я ўжо меў такое цвёрдае жаданне паступіць у семінарыю і стаць свяшчэннікам. Я прыйшоў да высновы, што хрысціянства – гэта сапраўды самая найвышэйшая ісціна. Яе душаць, яе топчуць, яе стараюцца звесці, так сказаць, але гэта самая найвышэйшая ісціна. Калі Христос – гэта ісціна, то гэтай ісціне трэба служыць. Трэба прысвяціць усё сваё жыццё. Вышэйшага няма нічога. І вось таму я ў 9 класе вырашыў, што я пайду ў семінарыю, буду свяшчэннікам, і не гледзячы, што б там ні было, я буду прапаведаваць ісціну, буду прапаведаваць Евангелие. І буду сам старацца жыць паводле евангельскіх запаведзяў. Усвядомленае пакліканне – пункт зыходны. Потым немінуча на жыццёвай дарозе мэтанакіраванага чалавека здараюцца спакусы і выпрабаванні, якія патрабуюць духоўнай моцы для іх пераадолення. Сілы даюць глыбокія карані радзіны, айчыны, мовы.
Для айца Сергія гэта мястэчка Дзівін у Кобрынскім раёне. Мову я вельмі любіў, і сваю мясцовую мову любіў, і беларускую любіў, і рускую, і замежную мову любіў. Ну і я так вырашыў для сябе, што, скажем, беларускую мову і рускую я і так добра ведаю, размаўляю, а вось замежную мову можна павучыць. Я вось па гэтай прычыне вырашыў паступаць в інстытут замежных моў. Паступіў без праблем. Ну вот в інстытуце вучыўся з цікавасцю. І раптам была, значыць, такая праблема. Даю я у канцы другога курса, здаю я экзамен па ваеннай падрыхтоўцы, і ў час здачы экзамена заходзіць нейкі чалавек і кажа: пасля здачы экзамена вы прыйдзеце ў аддзел кадраў. Тады ў аддзел кадраў я спусціўся, там сядзеў, акрамя таго работніка, сядзеў незнаёмы чалавек, ён адразу падняўся, встаў і кажа: мы не будзем вам перашкаджаць, узяў мяне пад руку і з кабінета павёў прямо насуперак у парк Горкага. Вось, дастаў дакумент, паказаў мне свой дакумент, што ён з органаў. Вось, і стаў мяне распытваць. Ён стаў пытаць пра бацькоў, пытаць пра сяло, пытаць адкуль, што. Ну, я яму ўсё расказваю, потым ён пытае: правда, што ты ў касцёл ходзіш? Я кажу: не, неправда. Як неправда? Як неправда? Кажу: неправда. Ніколі, кажу, не быў у касцёле ні разу. А тут аказалася, спрацавала, што непісьменнасць даносчыкаў. Бо у маёй групе все ведалі, што я хожу ў царкву. Куды ты ідзеш, бывала, раніцай? А я кажу: у сабор іду. І вось той, хто даносіў, неяк прывык, што я кажу: у сабор, і чалавек зблытаў з касцёлам. І данеслі ў КДБ, што я хожу ў касцёл. Кажу: ведаеце што? Я ў касцёл ніколі не хадзіў і не хаджу, але ў царкву, кажу, я хаджу. Мае, кажу, бацькі праваслаўныя, яны ходзяць у царкву. І я кажу: у нас у сяле толькі да вайны некалі быў касцёл, цяпер няма. А царква ёсць, і зараз ёсць, і ўсе мае дзіцячыя гады была. Я кажу: хаджу у царкву. Яны ўсё роўна не паверылі, што вот, не так, як ім данеслі. Але не прызнаешся, ладно. Прыйшоў час размеркавання, быў заказ на інстытут, некалькі было вакансій на перакладчыкам, у тым ліку якраз вот мяне меркавалі на Пакістан. І мяне ўжо многія віншавалі, што вось паеду за мяжу перакладчыкам у Пакістан. А я, правда, казаў: не можа быць, скажу, каб я паехаў. Не можа быць. Але так нібыта ішло да апошняга моманту. І потым неяк у канцы сказалі: не, пару чалавек не едуць. Прыйшоў чалавек з органаў і асабістыя справы некаторыя ўзяў і адклаў у бок і сказаў, што гэтых за мяжу пасылаць нельга. Вера заўсёды ратуе ад жыццёвых нягодаў. Непераадольнае робіцца дробным, бо шлях ужо акрэслены. Кожны чалавек па-рознаму прыходзіць да веры. Я, канешне, безумоўна, прыйшоў да веры, таму што я бачыў, што мае бацькі вераць у Бога, моляцца Богу. І для мяне вот з самага ранняга дзяцінства гэта было натуральна. То як я сябе помню, з самых-самых малых гадоў я крыжыка ніколі не здымаў. Было пару выпадкаў, калі з хлопцамі там розная барацьба, вот такія змаганні, і парвецца. І ведаеце, што знаходзіўся? Нават у чужой хаце, вось у кагосьці з хлопцаў бывае, але ведалі, што это мой крыжык, і прынясуць заўжды. І ён мяне, вот мой крыжык, з якім мяне хрысцілі, да гэтага часу ён у мяне. Я яго так вот ніколі, дзякуй Богу за жыццё, не згубіў. Нашу і спадзяюся пранесці да канца дзён сваіх. Жыць па праўдзе даецца не кожнаму. Земнаму свету больш даспадобы спакусы, падман, неталеранцыя. Але дарога ўжо выбрана, і трэба сумленна несці свой крыж. Неяк на
класнай гадзіне на гэтым мерапрыемстве было такое атэістычнае мерапрыемства, і нешта настаўніца крытыкавала Евангелие, што там вось неправда напісаная. Я падняў руку і папытаў: скажите, калі ласка, а вы чыталі Евангелие? Яна кажа: не. А я кажу: а як вы можете гаварыць, што там напісана? Бо калісьці нас у школе, у меня была вельмі добрая настаўніца рускай мовы і літаратуры Вера Михайловна. Яна казала: вы не маеце права крытыкаваць нейкі твор, калі вы самі не прачыталі ні Евгенія Онегіна, ні там «Мёртвыя душы». Нельга прачытаць проста ў падручніку там характарыстыку персанажаў. Трэба самому гэта прачытаць, адчуць і сваё меркаванне, вось, сваё адчуванне, сваё перажыванне. Вось, я кажу, таксама трэба пра Евангелие, трэба яго спачатку прачытаць, адчуць, а потым нешта пра яго можна гаварыць. Кажу, як же вы кажаце, што там напісана, калі вы яго не чыталі? Пасля інстытута Сергей Гордон не паддаўся спакусе застацца ў Мінску, паехаў настаўнікам народнае Палессе, у вёску Павіцце, што недалёка ад яго Дзівіна. Дзеці любілі Сергея Алексеевича, але начальства рознымі шляхамі пазбавілася настаўніка, які ходзіць у царкву. Для паступлення ў семінарыю сярод абавязковых дакументаў трэба рэкамендацыя мясцовага свяшчэнніка. А мясцовых свяшчэннікаў мясцовыя ўлады строга-настрага сказалі такіх рэкамендацый нікому не даваць. І гэты бацюшка кажа: мне не дадуць тады тут служыць. Проста калі я табе напішу гэтую рэкамендацыю, мне забароняць служыць і выселяць. І кажа, мне бы не хацелася нікуды пераязджаць. Паехаў я ў Мінск, сустрэўся з мітрапалітам, расказаў яму пра ўсё гэта. Ён кажа: мітрапаліт, ну што ж, я, так кажа, тебе добра ведаю, 5 гадоў ты тут вучыўся, хадзіў заўжды ў царкву, я табе сам напішу рэкамендацыю. Я паступаў у семінарыю па рэкамендацыі мітрапаліта. Мяне, кажа, не перавядуць у іншае месца. Отец Сергий скончыў маскоўскія духоўныя школы ў знакамітай Тройцы Сергіевай лаўры. Там працаваў выкладчыкам, абараніў кандыдацкую дысертацыю. Жаданне вярнуцца на радзіму спраўдзілася ў 1989 годзе. Христе Боже, благослови ястие и питье рабом Твоим, яко свят еси всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Ну что, сідаємо і починаємо. З чого? З яйка, правда? Сям'я ёсць апораю беламу свету спрадвеку. У айца Сергія і матушкі Валянціны 3 сыноў і 3 дачок. У святарскім служэнні на пратэірэя Сергія Гардуна, дацэнта Мінскай духоўнай акадэміі, ускладзены шматлікі адказны послуг. Святар Мінскага кафедральнага Святадухава сабора, настаятель дамавой царквы святых Мефодія і Кірылы, духаўнік братства 3 віленскіх мучанікаў, член біблейскай камісіі Беларускай праваслаўнай царквы, выкладчык інстытута тэалогіі БДУ і мінскіх духоўных школ у Жыровіцах. Кажуць, што мова – гэта душа народа, і гэта сапраўды так. І свяшчэннае пісанне нам гаворыць пра тое, што апосталы некалі ў дзень Пяцідзясятніцы атрымалі ад Бога незвычайны дар размаўляць на мове таго народа, да якога яны ішлі з пропаведдзю. Адзін з вядомых царкоўных багасловаў
Блаженны Августін ужо ў 5 стагоддзі задаў пытанне: а чаму сёння няма такога незвычайнага дару, каб як бы па натхненню Духа Святога любы прапаведнік, любы свяшчэннаслужыцель мог адразу загаварыць на кожнай мове. І адказаў так: таму што цяпер ужо хрысціянства распаўсюджана па ўсім свеце, і у кожным народзе, на кожнай мове яно і так прапаведуецца. Мы можам сказаць, што, дапусцім, у пэўнай ступені для беларусаў можна і царкоўна-славянскую мову лічыць роднай мовай. Гэта сапраўды, паколькі народ наш пачынае сваю гісторыю ад прыняцця хрысціянства, тады у нас і пісьменства пачынае з'яўляцца. А мовай першаснай была царкоўна-славянская мова. Можна сказаць, што для нас у пэўнай меры гэта родная мова, але гэта наша родная старажытная мова. Крещается раб Божий Савва во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святаго Духа, аминь. Можно вытереть. Отец Сергий, продолжальник справы, закладенной нашими великими осветниками Франтишком Скорыной, Василем Тяпинским, Симоном Будным. Звыш 10 перакладаў евангельскіх тэкстаў было зроблена толькі ў мінулым 20 стагоддзі. Калі мы робім пераклад свяшчэннага пісання, то, канешне, трэба улічваць традыцыю перш за ўсё. І мне здаецца, што ўсё гэта трэба улічваць, каб сапраўды наша царкоўная, багаслоўская лексіка, яна захоўвала пераемнасць. У тым ліку, скажам, і пераемнасць з царкоўна-славянскай моваю, таму што ясна, што царкоўна-славянская мова, будучы мовай праваслаўнага богаслужэння на Беларусі на працягу цэлага тысячагоддзя, яна, канешне, паўплывала і на жывую мову. The servant of God Daniel is betrothed to the handmaiden of God Natalia in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Обручается раба Божия Наталья, рабу Божию Даниилу, в имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. The handmaiden of God Natalia is betrothed to the servant of God Daniel in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Обручается раба Божия Наталья, рабу Божию Даниилу, в имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. I shall change the rings. This changing is a symbol that you give yourselves to each other. Для беларуса, які жыве ў цэнтры Еўропы, мець зносіны на розных мовах натуральна, але найперш ведаць і шанаваць сваю. Дзякуй Богу, ёсць у Беларусі людзі, якія сапраўды любяць і народ свой, і зямлю сваю, і любяць мову сваю, і якія на гэтай мове хочуць размаўляць, хочуць маліцца, хочуць славіць Бога. Калі мы чытаем у свяшчэнным пісанні, што Бог – гэта любоў, то і хрысціянін павінен любіць Бога і любіць бліжняга. Але наш бліжні – гэта і ўвесь наш народ з яго гісторыяй, з яго культурай, з яго мовай. У пачатку было Слова, і Слова было у Бога, і Богам было Слова.